Тое, што адзін вясновы дзень год корміць, дакладна ўсвядомілі аграрыі камунальнага сельскагаспадарчага унітарнага прадпрыемства «Ахова» Пінскага раёна. Прымаўка гэтая добра суадносіцца і ў дачыненні да сяўбы кукурузы. Глебы ў гаспадарцы лёгкія, вільгаць сыходзіць хутка, таму высеяць каралеву палёў трэба ў максімальна сціслы тэрмін. Пасівная площадь кукурузы составляє 900 гектарів, із них 100 гектарів на зерно. Висіваємо семенами російськими Кубань, кукурузний, Краснодарський кукурузно-калібровочний завод. На статки були наші білоруські семена, Полесський 212. На даний момент посіяли, з учетом сьогоднішнього дня, буде около 200 гектарів. Сергій Рагальський у сябе кукурузы ўдзельнічае 6-ты год запар. Гаворыць, тэхніка добра падрыхтаваная, таму толькі працуй. Прабіраю семена, высеў, сколько пашоў, высеў семян. Па маркерах, ну а як? Сею да сею, як навучылі, так і сею, так і работаю. 7 часоў выязджаем з мастерской. 7 часоў вечарам на заправку. Прывыкаеш патіху. Работа дай работа. 182 тысячы гектараў пасяўных плошчаў сёлета адведзена на Брэшчыне пад каралеву палёў. Найбольш хуткімі тэмпамі вядзецца сяўба кукурузы ў Брэсцкім, Іванаўскім і Пружанскім раёнах. Марыя Кобец, Кацярына Страха, Аляксандр Дзяячэнка, тэлерадыёкампанія Брэст.